Апошні тыдзень перад Пасхай светлай. У ім вялікі кожны Божы дзень. І мы з табой цяпер жывыя сведкі пакут Хрыстовых, страшных тых падзей. Ён увайшоў вярхом на асляняці, спявалі немаўляткі перад ім. І асвячоная вярбінка ў хаце стаіць у вазачцы, як напамін. Вялікі панядзелак наступае, смакоўніца засохла назаўжды. За што Сын Божы дрэва так карае? Бо не прынесла добрыя плады. Аўторак прадаўжае тыдзень сумны. Наблізіўся апоўначы жаніх і запрасіў з сабой дзяўчын разумных на шлюбны баль і дзверы зачыніў. А ў сераду Марыя зноў да ножак прыступіць са слязамі. Час настаў памазаць мірам. У дзень страшны той жа Іуда здраднік выдае Хрыста. Сын Божы ногі вучням умывае. Наладжана вячэра, а на ёй апосталам ён тайну адкрывае. Хлеб стане целам, а віно крывёй. Чацвер завецца чыстым і вялікім. І вось прад намі Гефсіманскі сад. Хрыстос заплакаў горка на малітве. Апосталы стаміліся і спяць. Ён, як дзяцей, іх любіць, іх шкадуе будзіць паснулых, але ўжо ідзе Іуда і ў шчаку Хрыста цалуе і за сабою воінаў вядзе. Не за гарамі пятніца страсная. Увесь у ранах наш Гасподзь стаіць. Натоўп цяпер Вараву выбірае. Хрыста распяць, злачынца адпусціць. А пад крыжом рыдае Богамаці. Сын церпіць мукі за грахі людзей. Прачыстая смуткуе па дзіцяці. Спавіўшы плашчаніцаю, кладзе яго ў магілу і прываліць камень. Адзін ля ног, другі ля галавы. Анёлы затаіліся ў чаканні, калі Хрыстос устане, Бог жывы.